На мінулым тыдні адбылося чарговае пасяджэнне раённага выканаўчага камітэта пад старшынствам Васіля Віцюнова. У пасяджэнні прыняў удзел Сергей Крывалап, старшыня камітэта па архітэктуры і будаўніцтву Магілёўскага аблвыканкама. Галоўным пытаннем парадку дня пасяджэння стала падрыхтоўка народнай гаспадаркі Шклоўскага района да работы ў асенне-зімовы перыяд 2018-2019 гадоў. Падрабязнасці глядзіце ў нашым наступным сюжэце. З дакладам аб ходзе падрыхтоўчых работ да асенне-зімовага перыяду выступіў намеснік старшыні райвыканкама Михаил Паўлович. Ён адзначыў, што па стане на 21 верасня ў раёне зарэгістравана 119 пашпартоў гатоўнасці спажыўцоў цеплавой энергіі і 119 цеплакрыніц. У мэтах падрыхтоўкі жыллёвага фонду да асенне-зімовага перыяду выканана прамыванне сістэм ацяплення ў 23 дамах. Зроблены рамонт 22 цеплапунктаў, рамонт 7,5 тысяч метраў квадратных рулоннага пакрыцця, профілактычны рамонт сістэм ацяплення ў 137 жылых дамах. Выкананы гідраўлічныя выпрабаванні цеплавых сетак працягласцю 73 кіламетры. Была праведзена праца па ачыстцы ўнутраных паверхняў 6 бойлераў, хімпрамыўцы 28 котлоў, рамонце 7 воданагравальнікаў, профілактычнаму рамонту 28 кацельняў. На дадзены момант вядзецца праца па замене цеплавых сетак у аднатрубным выкананні. Па стане на 17 верасня заменена 1184 метры. Планам на бягучы год прадугледжана замена 4 участкаў цеплавых сетак працягласцю 3950 метраў пагонных. Адным з важных фактараў падрыхтоўкі да працы ў зімовы перыяд Михаил Паўлович назваў нарыхтоўку паліва. І праца ў гэтым напрамку праводзіцца якасна. Арганізацыі забяспечаны палівам і заяўкі на забеспячэнне ім насельніцтва выконваюцца ў поўным аб'ёме. Шклоўскім жылкамгасам нарыхтавана дроў 10 650 кубічных метраў, паліўнай дранкі 800 кубічных метраў. У далейшым праца ў гэтым накірунку будзе працягвацца. Разам з тым Михаил Викторович адзначыў, што не ўсе з пастаўленых задач выкананы. Так, напрыклад, некаторыя прадпрыемствы і арганізацыі раёна маюць запазычанасць па аплаце спажытых энергетычных рэсурсаў. Па гэтым пытанні былі заслуханы кіраўнікі прадпрыемстваў і сельгасарганізацый раёна, якія дапусцілі запазычанасць. Старшыня райвыканкама Васіль Віцюноў запатрабаваў ад кіраўнікоў арганізацый неадкладна прыняць меры па пагашэнні запазычанасці, а таксама звярнуў увагу на своечасовае прывядзенне ў парадак і добраўпарадкаванне дваровых тэрыторый у горадзе.